Усходні форт будавалі яшчэ царскія інжынеры 160 гадоў таму. Задача рэстаўратараў – узнавіць той самы мур. Сцены ўмацавання моцна пацярпелі ад бамбёжак у Вялікую Айчынную. У чэрвені 41-га тут размяшчаліся артылерысты, стайні захоўвалася зброя і тэхніка. На 4-й дзень вайны абаронцы крэпасці арганізавалі абарону. За час рэстаўрацыйных работ тут ужо выявілі больш за 170 авіабомбаў і арсенал гранат. Музей или экспозиция Восточного форта – это особенность, на мой взгляд, в том, что это само место. В немецких донесениях очень часто противник писал о том, что к нему не подойти. Настолько хорошо была организована оборона порта. Какое количество пленных взяли 29 июня, что женщины, дети и 389 человек, но майор не был найден. Пасля рэстаўрацыі ў казематах размесцяцца 7 залаў. Экспазіцыя раскажа пра фрагменты абароны і лёсы абаронцаў. Фінансаванне вядзецца за кошт сродкаў саюзнай дзяржавы. Завяршыць праект плануюць у наступным годзе. Пэўную рэканструкцыю чакае і Свята-Мікалаеўскі гарнізонны сабор. Епархія, у чым распараджэнні знаходзіцца храм, вырашыла распісаць яго інтэр'ер фрэскамі. Прыхаджане і турысты ж просяць захаваць яго такім, як ёсць. Кажуць, нават праз 80 гадоў тут адчуваецца боль вайны, і малітва гучыць па-асабліваму. Внутреннее спокойствие навевает. То есть так, как вот прежде было, наверное, так и должно быть. Вот в таком стиле пускай и остается. Очень интересно. Действительно заходишь, вот эта атмосфера, попадаешь как-то... Да, мы в любой храм можем прийти, увидеть фрески, расписанные стены, а вот эта вот уникальность желательно, чтобы осталась. Вот эта белизна, внутренняя чистота храма, она ведь тоже подкупает. Думкі наконт роспісу фрэскамі ўзніклі некалькі гадоў таму. І тут меркаванні епархіі і гісторыкаў і прыхаджан сталі разыходзіцца. Наша идея какова? Не полностью расписать храм вот во всей полноте, чтобы здесь смыть все следы истории, которые остались на стенах этого храма. Потому что в этом его уникальность. Уникальность этого храма в том, что он носит на себе эти следы. И наша задача не евроремонт сделать. Спецыяльны дазвол на правядзенне работ павінна даць Міністэрства культуры. Мяркуецца, што фрэскамі распішуць не ўвесь храм. Частку, дзе больш за ўсё бачныя наступствы абстрэлаў, закансервуюць. Але галоўнае, перажываюць прыхаджане, каб ён не страціў унікальную атмасферу.